Добрый дзень усім добрым людзям. Вось сын вырашыў зрабіць новы праект свой творчы, і мы набылі сілавы агрэгат ад матаблока МТЗ. Гэты матаблок ён дастаткова цікавы, таму што ён, па-першае, зроблены ў далёкім 85-м годзе, калі быў самы застой у савецкай гаспадарцы. Все жылася хораша і добра. І у нас ёсць побач матаблок, які быў зроблены ўжо на закаце савецкай улады ў 91-м годзе. І ён адрозніваецца. Таксама, як кажуць, быў рэйстайлінг у гэтых матаблокаў, у канструкцыі розныя ёсць змены. І я зараз пакажу, каб самому цікава. Па-першае, гэта як бы кіраванне матаблокам. Ручкі тут засталіся яшчэ старыя. Калі на тым матаблоке яны ўжо знасіліся і змяніліся, то тут яшчэ старыя. Гаспадар іх і застужкай абматаў, каб яны захоўваліся доўга. Таксама тут, калі паглядзець, сцапленне, яно прыварана. Кранштэйн прывараны. І вось такая ручка даўгая, з шарыкам, каб не падрапацца. На гэтым матаблоку я ўжо змяніў 3 ручкі. Роднае было не прыварана на крапленні, зламалася плот, потым яшчэ нешта здаралася, пакуль не набыў у гэтую ручку, гэта ўжо 5 гадоў у мяне працуе. Тут у нас, што і цікавага, вось гэтая дыяграма, як пераключаць перадачы. Тут уже нічога не бачна, але яна не як налепка на тым матаблоку, а тут асобная металічная бляшанка, на якой, хутчэй за ўсё, было намалявана, дзе куды уключаць. Таксама і гэтая таблічка, яна бляшаначка на вінціках, і тут год і яго нумар, там 1000 нейкі, то есть ён зусім такі быў малозенькі. Калі на тым у нас уже там десяткі тысяч, то на гэтым яшчэ толькі першыя 1000. Вось што яшчэ з цікавага, гэта вось такая ручачка для ўключэння і выключэння блакіроўкі дыферэнцыялу. Па-першае, тут няма пружыннага такога пружыны, як у тым матаблоку, і няма тут стопара. Калі вось на гэтым матаблоку ёсць стопар, ручка у меня вот такая была, тут адтуль, зразумела, большая, і калі трэба, ты дастаў і уключыў, і выключыў, то на гэтым матаблоку такога няма, тут чыста механічна. І вось гэты рычаг, ён, бачыце, зроблены без шарніра, просто дрот загнуты, і там стаяў як бы шплінт. А на гэтым матаблоку тут, зразумела, вось уже такая канструкцыя зроблена, і выключаўся дыферэнцыял. З іншага тут астатняе ўсё падобна. Тут толькі нейкая такая тэхналагічная, такое нешта прысунулася, прыціснулася. А астатняе ўсё супадае. Што ў гэтага, што ў гэтага. Но гэта яшчэ не ўсё адрозненне. Яшчэ цікава па сцапленню. У гэтым матаблоку сцапленне, бачыце, якая. Там такое адтуліна і рычажок, які націскае на гэта сцапленне. Яшчэ захавалася старая налепка па ўключэнню вала адбора магутнасці. І ён быў, ніколі яго не фарбаваў гаспадар, і такі ён дастаткова ў прыдатным стане. Тут мінімальныя люфты у яго, так здаецца, там усё файна і добра. У гэтым матаблоку сцапленне ўжо зроблена інакш. Калі паглядзець туды уважліва, то там і там такая шайба стаіць, і яно там таксама гэты вінцік упорны націскае. І кажуць, што вось гэта ўжо стальное, прылада стальная, а ў старым матаблоку гэта прылада з таго боку яна чугунная. Але пры працы, кажуць, яны ламаліся, таму перайшлі на сталь. Гэта ранняя версія чыгуняка.
Ну, паглядзім. Вось такі ў наш будзе праект. Паглядзім, што атрымаецца. Мы тут збіраемся сцапленне новае ставіць і новы рухавік. Усім усяго найлепшага.